Меладраматычны непатрэбны ўступ, які мог бы стаць пачаткам біяграфіі дамушніка Александра Барана, калі б нехта захацеў апісаць ягоны лёс. Жыццёвы світанак Александра Барана быў няўтульны, чорны, халодны, горкі і смуродлівы. Ягоная маці, Андзя Баран, працавала малодшай пакаёўкай у вялікай сям'і багатага расійскага чыноўніка. Андзя нібыта нічога не ўмела, за ёй не былі замацаваныя канкрэтныя заданні, але яна выручала ў працы ўсіх дамачадцаў. Яна была з тых людзей, якіх не заўважаюць, а іхняй працы не шануюць. Усе лічылі, што яна толькі замінае. Калі ж здаралася, што яна разбівала патрэсканую талерку, то гэта прымалі як замах на дабрабыт сям'і. З ёю абходзіліся пагарліва, глядзелі звысока і часта незаслужана лаялі. Аднак, калі б раптам Андзя прапала, то паўсталі б пытанні. Хто мае нанасіць вугалю з падвала, прынесці дроў з павеці, вады з калодзежа, а кватэра была на 4-м паверсе? Хто мае выкінуць смецце, прыбраць у пакоях, заслаць ложкі, пачысціць абутак і адзенне, некалькі дзясяткаў разоў выскачыць у краму і выканаць мноства іншых паслуг? З раніцы да ночы дзяўчына бегала па счарнелых сходах вялікай змрочнай камяніцы. Яна шматкроць гойсала па іх туды-сюды, перадусім нешта цягаючы. Сходы маглі б стаць пакутай і начным жахам для гэтай няшчаснай безабароннай душы. Але яна, магчыма кіруючыся інстынктам, ператварыла іх у атракцыён. Выйшаўшы з кватэры ў легцы, яна збягала ўніз, пераскокваючы ўраз праз некалькі прыступак. З часам яна набыла такі спрыт, што кожны лесвічны пралёт прамінала за 2 скокі. Яна потарч ляцела з верхняга памоста ўніз, ледзь дакранаючыся далонню да жалезнай парэнчы, каб захаваць раўнавагу і кірунак. Яна своечасова прызямлялася на ступню другой нагі, адштурхоўвалася дзеля наступнага скоку і апыналася на загіне парэнчаў. Паварот яна мінала з хуткасцю маланкі. Зноў рабіла 2 скокі і паварот. Праляцеўшы праз паверхі, як навальніца, яна залятала ўніз, задыханая, крамяная, з бляскам у вачах, амаль шчаслівая. Яна ўмела таксама з'язджаць са сходаў, слізгаючы па краях прыступак, абабітых жалезнымі ліштвамі, робячы гэта надзвычай хвацка, на адных абсцацах сваіх туфляў. Пры вялікай хуткасці гэта паходзіла як на лёдзе, а яна з'язджала так шпарка, ажно дзяўчыне займала ў грудзях дых. Чым больш ёю пагарджалі, тым больш жвавыя і заўзятыя былі ейныя акрабатычныя выкрутасы на сходах камяніцы. Калі ж яе крыўдзілі асабліва балюча, дзяўчына ў той жа момант, што шалёная, кідалася па сходах дула. Ажно дзіва, як пры гэтым яна не калечылася. Тое былі яе ўяўныя самагубствы, якія дапамагалі дзяўчыне захаваць душэўную раўнавагу. Адзін з жыхароў, які здымаў камяніцы кватэру, шмат разоў пабачыўшы, як Андзя спрытна насілася па сходаў, назваў яе вавёркай. І гэтая мянушка разляцелася па камяніцы. Ейнае сапраўднае імя забыліся. Знікла Андзя, з'явілася вавёрка. Вось толькі ў дзявочым лёсе нічога не палепшылася. У сям'і чыноўніка дзяцей і працы станавілася ўсё больш, і на плечы Андзі паслядоўна і незаўважна перакладалі ўсё больш абавязкаў. А дзе вавёрка? Вавёрка гэта зробіць, паклічце мне вавёрку. Гэтая дзяўчына нязносная, яе ніколі няма, калі ёсць праца. І вавёрка мусіла штораз жвавей завіхацца ў цесных пакойчыках-клетках, штораз хутчэй скакаць уніз уверх па прыступках. Андзя мела яшчэ адну забаву. Яна вельмі любіла глянцаваць абутак для ўсей сям'і. Гэтую працу яна выконвала рупліва, метадычна, можна сказаць, з глыбокай пашанай. Чысціла на абутак вельмі рана, калі жыхары камяніцы яшчэ спалі, а на сходах панавала цішыня. Андзя сядала на верхнюю прыступку, ставіла вакол сабе абутак самага рознага фасону, стану і памеру, ды пачынала працу. Дзяўчына чысціла яго няспешна, ахайна, з асалодай. Спачатку старана адскрэбвала з чаравікаў бруд, потым чысціла твёрдай шчоткай, потым намазвала ваксу тонкім слоем, Потым, пасля некалькіх аперацыяў, выстаўшы абутак у рад па памеры, яна замілавана любавалася сваёй працай. Чаравікі блішчэлі надзвычайна, і здаралася нават, што з іх прамяніла святло. Андзя мела добрае сэрцайка і з усім абуткам абыходзілася аднолькава. Хоць да ўладальнікаў некаторых параў адчувала цалкам апраўданую крыўду, бо нават нянавісць.
Да адных чаравікаў яна мела сімпатыю, як да іх гаспадароў. З некаторымі парамі абыходзілася абаякава, да рэшты ставілася без імпэту, але ўвесь абутак без выключэння яна чысціла вельмі старанна. Калі б нехта незаўважна апыніўся побач, то пачуў бы дзіўныя прамовы. Ты зноў абдзёр сабе носок, гаротнік. Колькі разоў я казала табе, будзь асцярожны, глядзі пад ногі. Але нічога, не пераймайся, я ўсё папраўлю, знаку не будзе. Прамаўляла Андзя да чаравіка аднаго з меншых дзяцей. Гэтае малое скарыла Андзю сваёй весялосцю і тым, што не капрызіла. А ты, свіння, парваў шнурок, што ты сабе думаеш? Што ў мяне фабрыка шнуркоў? Каб ты быў здаравенькі, бадай цябе качкі затапталі. Можа, красці для цябе пайду? Што? Андзя сварылася на чаравік гаспадыні, паўтараючы ейны стыль. Ад жонкі чыноўніка яна найбольш зведала пакутаў і менавіта ад яе рэгулярна атрымлівала сваю порцыю горычы. О, моя даражэнькая, гумка ў цябе аслабла. Зараз я мацней прыкручу. Вось так, бачыш, як добра цяпер. Звярталася Андзя да туфліка старэйшай дачкі, якую ў сям'і лічылі ненармальнай і якая, аднак, была вельмі прыязнай да Андзі. У самым канцы Андзя чысціла і свой абутак. Гэтую справу яна рабіла з вялікай ахвотай і запалам, але пры гэтым ейны тварык звычайна вельмі усмешлівы хмурнеў. Яна ведала, што неўзабаве туфлікі будуць гэтак прыгожа блішчэць, што трэба будзе зменшыць іх зіхаценне, чаго яна рабіць вельмі не хацела. Але гаспадыня, аднойчы звярнуўшы ўвагу на прыгожы бляск туфляў Андзі, накрычала на яе. Ах ты, свінья, лафіндра, я ваксы раздабыць не магу, а яна сабе гэтыя паскудныя капыты чысціць. Паглядзіце на яе, як графіня знайшлася. Маё шанаванне, бадай цябе качка, каб я гэтага больш не бачыла. З таго часу Андзя перад тым, як увайсці ў кватэру, стоячы перад дзвярыма, хукала ў далонь, каб зрабіць яе вільготнай, а потым праводзіла некалькі разоў па туфліках, каб яны пацямнелі. Калі ж яна зноў выходзіла на сходы, каб некуды выскачыць, то дбайна чысціла туфлікі падолам ліхой спаднічкі. Калі надыходзіла ноч і ўся праца была скончана, Андзя апошні раз у паўзроку мчалася па сходах уніз. Яна збягала аднім паверхам ніжэй, чымся звычайна, ў сутарэнне, дзе жыла ейная цётка, адзіная сваячка і апякунка Андзі. Цётчына апека заключалася ў тым, што яна племянніцу біла, марыла голадам і прымушала Андзю, калі тая была яшчэ малая, выконваць дарослую працу. Калі Андзі споўнілася 9, цётка аддала яе ў сям'ю чыноўніка працаваць малодшай пакаёўкай за ежу, вобратку і пару капейчын, якія ж сама іх забірала. Пасля працы Андзя мусіла яшчэ дапамагаць цётцы, якая была прачкай. Таму дзяўчынка ніколі не мела вольнай хвілінкі. Толькі ў сне Андзя жыла сама для сабе. Тады яна станавілася свабоднай і магла рабіць тое, што падабалася. Галоўную ролю ў ейных снах гралі сходы. Часам яны былі светлыя, чыстыя, і так прыемна было па іх лётаць. Іншым часам былі змрочныя, цёмныя, стромка вялі ўгору, бясконцасць. Не раз дзяўчына падала з іх, кацілася ўніз і прачыналася задыханая, стомленая, з дрыготкім сэрцам у грудзях. Ёй таксама часта сніліся чаравікі. Іх была цэлая процьма. Часам яны паводзілі сябе як жывыя істоты, хадзілі, размаўлялі, танцавалі. Андзя гулялася з імі як з жывымі, як з лялькамі, якіх у яе ніколі не было. Гэта былі любімыя Андзіны сны. Надыходзіла раніца, і халодная, кашчавая рука цёткі вырывала Андзі з краіны мрояў. Пад гукі цётчынага бурчання дзяўчына хутка апрыналася і ўцякала з сутарэння, каб распачаць бясконцую гонку па сходах, выканаць мільён заданняў, якія ўжо чакалі яе. Праляталі гады. Кволае дзіця перамянілася ў 16гадовую дзяўчыну. Але ў вачах людзей, якія яе атачалі, Андзя па-ранейшаму была бясполай і безблічнай вавёркай, якая гадамі скача па лесвічным пралёце камяніцы. Яна таксама не заўважала свайго развіцця. Шэрасць і аднастайнасць ейнага жыцця знішчалі ўсякія адрозненні ў часе. Яна зусім не дзівілася, што да яе ўвесь час ставіліся як да дзіцяці.
Андзя выйшла і станам, і тварам, да таго ж была цягавітая. Яе можна было б назваць нават бездакорна прыгожай, каб не крыху мангалоідныя рысы твару. Гэтыя касаватыя цёмныя вочы і троху задзёрты нос аніяк бы не папсавалі элегантна апранутай паненкі з салонаў з густоўнай прычоскай і вабнай фігурай. Наадварот, яны прабілі яе больш прыцягальнай. Але яны не маглі ўпрыгожваць запрацованую, перапалоханую, адзетую ў зношаныя сукенкі небараку. А ейная абаяльнасць і незвычайны спрыт на публіцы знікалі. Іх забівала Андзіна прыродная сарамлівасць і прывычка шарахацца ад іншых. З Андзяй звычайна кепска абыходзіліся, яе не хацелі слухаць. Яна не паспявала нават адкрыць рота, як іншыя казалі, што яна ўжо нагарадзіла глупства. Таму яна навучылася заўсёды і ўсюды маўчаць. Яна замкнулася ў сабе, і толькі зрэдку на ейных вуснах з'яўлялася лёгкая ўсмешка. Гэтак яна помсцілася і за абыходжанне, і за ўсе крыўды. Яна зразумела, што ўсмешка – адзіная адплата прыніжаных і слабых людзей. Такі лад жыцця Андзі, магчыма, трываў бы яшчэ доўга, каб не выпадак, які моцна паўплываў на далейшы лёс вавёркі. Здарылася звычайная гісторыя, але гаворка ўжо не пра вавёрку. У гэтай самай камяніцы арандавалі сабе жытло 3 студэнты. Яны здымалі адзін вялікі пакой. Андзя неаднойчы бачыла іх на лесвіцы з кніжкамі або вялікімі тэчкамі пад пахай, і яе заўсёды праймала вялікае захапленне і павага да людзей навукі. Аднойчы Андзя несла ўверх па сходах ваду, як раптам нечая далонь перахапіла ў яе ручку вялікага вядра ды пацягнула яго ўверх. Здзіўленая Андзя пабачыла каля сабе студэнцкую фуражку, а пад ей вясёлыя вочы і усмешку. Студэнт занёс ваду на 4-й паверх і пайшоў да сябе. Андзя заўважыла, што ён, зацягнуўшы ваду на гару, стаміўся больш за яе. Паслугу, якую студэнт зрабіў дзеля смеху, яна часта ўзгадвала, ломячы галаву, як аддзячыць. З таго дня мінула 2 гады. Стаяла вясна, студэнт пасля абедзенай парою вяртаўся дадому. Ён быў у гуморы і заліваста смяяўся. Добры настрой з'явіўся ў хлопца ад таго, што каханая дзяўчына прыняла ягоную прапанову рукі і сэрца. Ён заляцаўся да красуні Гальшкі даўно, а яна была не толькі гожай ды чароўнай, але і мела вялікі пагас, што павышала градус ягоных пачуццяў. Ён адчуваў цяпер, што ягоныя мары спраўджваюцца і бачыў перад сабой цудоўную будучыню. А смяяўся ён з дробязі, якая праз прызняты настрой падалася яму сёння асабліва камічнай. Калі ён увайшоў на падворак камяніцы, то стаў сведкам наступнай сцэнкі. Некая пані ў гадах у капелюшы, абвешаным цэлым садам штучнай садавіны і гародніны, ідучы па падворку, апынулася ў воблаку пылу, якое акурат узняў мятлою дворнік. Нібы апараная кіпнем кінулася яна назад з крыкамі: «Што гэта вы, Антон, вырабляеце?» Дворнік перастаў мясці, падпёрся кулаком у бок і прамовіў: «Няхай пані дабрадзейка прабачыць, але што мне рабіць? На руках хадзіць?» «Не на руках хадзіць, але калі падмятаецца падворак, то трэба яго папырскаць вадой, каб не падымаўся пыл». Дворнік іранічна усміхнуўся і паблажліва адказаў: «Яшчэ нікому, шаноўная пані, гэты пыл ні вачэй, ні зубоў не павыбіваў. Вось як!» «Але зразумейце, калі ласка, Антон, што часам з гэтым пылам у паветры лётаюць бацылы». Дворнік стукнуў сабе далонню па сцягне і выбухнуў смехам: ну, але ж вы, пані дабрадзейка, і вясёлая жанчына. Смех ды й годзе. 50 гадоў жыву на гэтым свеце, але яшчэ ніколі не бачыў, каб бацыла лётала». І Антон, штораз мацней смеючыся, зноў узяўся за працу, ды праз хвіліну знік у густых клубах пылу. Студэнт жа, не спяшаючыся, падымаўся па сходах, насвістваючы пад нос арыю з прыгожай Алёны. Андзя, акурат стоячы на падаконні, чысціла акно на завароце сходаў паміж 3-м і 4-м паверхамі.
Яе ўвагу заняў катрыншчык, які хвіліну таму зайшоў на падворак. Неўзабаве падворак запоўніўся сіпатымі і рванымі гукамі нейкага даўняга вальсіку. Для Андзі гэта была неабыякавая забава, і яна штораз больш выхілялася, прыслухоўваючыся да гугнявых гукаў старога інструмента. Калі студэнт падходзіў да выгіну сходаў, ён пабачыў Андзю, якая стаяла на падаконні. Спачатку ён захваляваўся, што дзяўчына можа выпасці праз акно, але неўзабаве яго позірк затрымаўся на яе нагах. Іх досыць гарэзліва адкрываў вецер, высока ўзнімаючы яе кароткую лёгкую спаднічку. Студэнт прыгожа маляваў. Ён нават некалі збіраўся прысвяціць свой лёс выяўленчаму мастацтву, але потым практычныя меркаванні пераважылі, і ён паступіў на юрыдычны факультэт. Дзявочыя ногі падаліся яму чароўнымі і не толькі вабілі прыгажосцю лініяў, але і ўзбуджалі. Міжволі ён параўнаў іх з нагамі гальшкі, якія бачыў досыць часта, але ў панчохах і не так наўпрост. Ногі Андзі здаліся яму нашмат прыгажэйшымі. Гальшкіны выглядалі добра, але былі халодныя і занадта правільныя, а гэтыя мелі самастойнае жыццё, характар і цяпло. Хто б падумаў, што гэтая смаркачка такая стройная? Столькі разоў бачыў яе і не звяртаў увагі. Ён зрабіў некалькі крокаў наперад. Вальсік катрынкі абарваўся, і Андзя, пачуўшы нечыя крокі ззаду, паспешліва адвярнулася. Перад ёй быў вясёлы румяны твар. Дзяўчына таксама прыязна усміхнулася ў адказ. Раптам яе позірк наткнуўся на затуманеныя вочы, якія слізгалі па ейным целе. Вакамгненна яна зразумела ўсё тое, пра што так шмат чула, бо бачыла і чула яна аж зашмат. Але тое было як з чужога жыцця і не датычыла яе. А цяпер яна сама спаткалася з гэтым. Хуткім рухам Андзя абцягнула куцую спаднічку і застыла на падаконні, счырванелая і збянтэжаная. А студэнт крыху прыўзняў фуражку. «Маё шанаванне пенкнай паненцы, іду сабе па сходах, а тут такая німфа вокны мые. Я аж спужаўся, што, барані Божа, зваліцца, было б страшна крыўдна. Такіх ножак я і ў балеце не бачыў, слова гонару». Андзя баялася нават паварушыцца. На ейных вуснах грала кволая усмешка. А студэнт зірнуў, ці не ідзе хто па лесвіцы, схапіў яе рукамі за талію і зняў з падаконня. «Дзіцятка можа забіцца, тут будзе больш бяспечна, нашмат бяспечней». Знянацку ён адхіліў яе галаву назад і моцна пацалаваў у вусны. Здолу загрукалі па сходах нечыя цяжкія крокі. Студэнт адпусціў ашаломленую дзяўчыну і сказаў: «Будзь асцярожная, Андзі, ты можаш вываліцца, а тут высока. Тут і да бяды недалёка». Пасля гэтых словаў ён пайшоў да сябе. Калі ён знік, Андзя села на падаконні і заплакала. Не таму, што засмуцілася. Яна і сама не ведала, з якой прычыны. Можа, ад сораму, а можа, ад радасці. Столькі пачуццяў разам віравала ў ейнай галаве, што аж цяжка было іх усе апісаць. А студэнт увайшоў у свой пакой і пачаў праходжвацца ад акна да дзвярэй, раздумваючы пра свае сённяшнія геройствы. Адначасова ён зухавата спяваў слабым тэнарам. «Перамога адбылася, весяліся, мужны рос». Ягоны сусед, таксама студэнт, які ў той момант ляжаў на зламаным выгнутым у дугу ложку, паклаўшы ногі на спінку, і які лічыўся сярод калегаў скептыкам, дакончыў патрыятычную песню, настроенага на перамогі таварыша. «Уцякай, не азірайся, захаваеш цэлым нос». Студэнтаў пацалунак вельмі ўразіў Андзю. Яна думала пра гэта без упынку, узгадваючы кожнае слово, сказанае ёй на лесвіцы. У ёй прачнулася жанчына. Яна зразумела, што зацікавіла студэнта нагамі, бо ён так дзіўна паглядаў і казаў пра іх з такім захапленнем. Некалькі разоў Андзя, ўжо самотна стоячы на лесвічнай пляцоўцы, задзірала ўгору спаднічку і, выгінаючы ўперад да па баках, прыглядалася да ног. Яны падаваліся ёй самымі звычайнымі. «Вось каб мне панчохі!» Гэтая думка цалкам апанавала Андзю і бесперапынна яе пераследавала.
Дзяўчына не разумела, што менавіта аголенасць рабіла ейныя ногі незвычайна вабнымі, што акурат іх галізна прыцягнула ўвагу студэнта. Праз некалькі дзён пасля інцыдэнту на лесачнай пляцоўцы Андзя, прыйшоўшы з працы, звярнулася да цёткі, якая выціскала ў цэбар мокрую бялізну. «Цётка, купіце мне панчохі!» «Чаго?» Цётка, якая трымала ў руцэ вільготны бялізавы скрутак, здзіўленымі вачыма азірнулася на Андзю. «Цётка, купіце мне панчохі!» – паўтарыла дзяўчына. «А мо яшчэ чаго?» – прамовіла цётка, насмешліва прыжмурыўшы вочы і робячы крок у бок Андзі. «Больш нічога, толькі панчохі!» «Завяла хахаля!» – залямантавала цётка. «Так!» Андзя нічога не адказвала. Яна не разумела значэння гэтага слова, а толькі па-ранейшаму ўпарта паўтарала: «Цётка, купіце мне панчохі!» Прачка хацела ў адказ адчыхвосціць сваю выхаванку, як рабіла гэта цягам апошніх гадоў шматкроць, звычайна без усялякай прычыны. Але Андзя з такой сілай вырвала з яе рук мокрую бялізну, якой цётка хацела ўдарыць дзяўчыну, што тая агаламошна адступіла. «А, то ты гэткая, я табе пакажу, я цябе навучу. І гэта за маю ласку, за маю апеку. Цётка, купіце мне панчохі!» – нястомна паўтарала Андзя. Здарыўся цуд. Урэшце цётка купіла ёй панчохі. Нягледзячы на поўную адсутнасць інтэлекту, тая скеміла, што хутчэй страціць дзяўчыну, а разам з ёй значны прыбытак, чым адолее ейную упартасць. Студэнт некалькі разоў успамінаў Андзю. Дзіўным чынам гэта звычайна адбывалася тады, калі ён бавіўся са сваёй нявестай. Калі ён глядзеў на сваю цудоўную, салодкую, адзіную, боскую гальшку, на жаль, гэтакую недаступную перад шлюбам, яго наведаў цень той чароўнай дзяўчыны, якая стаяла на падаконні ў іх камяніцы. Інтуіцыя падказвала яму, што тая дзяўчына не надта кемная і лёгка паддасца яму, калі ён пастараецца. Ён даўно б ужо паспрабаваў, але асцерагаўся, каб ягоны раман са служанкай не выйшаў на яву. Аднойчы ён вяртаўся дадому незвычайна ўзбуджаны. Гальшка была сёння такой чулай, падаравала яму некалькі гарачых пацалункаў і прытулілася ўсім целам, абдымаючы. Але, нягледзячы на ўсе заклёны і ўпрошванні, рашуча загасіла далейшы імпэт. «Май вытрымку, пасля доўгага чакання спадабаецца яшчэ больш», – казала хітрая і разважлівая дзяўчына. Студэнт падняўся па лесвіцы і прысеў на падаконні 3-го паверху, каб запаліць цыгарэту. Ён меў яшчэ не зусім усвядомленае жаданне дачакацца Андзі, але хаваў гэтую думку сам ад сябе. Уверх і ўніз соўгаліся людзі, не звяртаючы на яго ніякай увагі. Ён выкурыў ужо другую цыгарэту, калі пачуў, што вышэй, на паверх, ляпнулі дзверы кватэры, у якой працавала Андзя. Студэнт стаў на лесвічным загіне. Дзяўчына імчалася долу і наляцела на студэнта. «Ох, прабачце!» – прашептала яна і пачырванела. Андзя хацела абысці студэнта, але ён затрымаў яе. «Добра, што я Андзю спаткаў!» – весела прамовіў студэнт, адной рукой трываючы яе за плечо, а другой лашчачы яе па шчацэ. «Я хацеў Андзе сказаць нешта цікавае, але не цяпер. Андзя, выйдзі вечарам о 9 на сходы. Туды, насупраць уваходу, на паддашак. Я буду чакаць. Прыйдзеш, Андзя, добра? Я раскажу Андзе нешта вельмі цікавае. Добра?» «Добра», – прашаптала Андзя. А калі студэнт адпусціў ейнае плечо, яна страмгол узбегла ўніз, а ззаду за ёй ляцела яшчэ раз паўторанае: «А 9!» У той дзень Андзя не бегала, а проста пырхала па сходах. Яе апанавала вялікая колькасць дзіўных пачуццяў і думак, якім яна не магла даць рады. Іншы раз ёй здавалася, што час цягнецца марудна, а яна з задавальненнем прыспешыла б, калі б змагла, надыход вечара. Але праз некалькі хвілінаў у ейную душу закрадаўся страх, і яна з дрыготкім сэрцам думала пра тое, што неўзабаве наступіць змярканне, і яна мусіць ісці туды, на рамантычнае спатканне. Думка пра тое, што яна можа адмовіцца і нікуды не ісці, нават не прыйшла ёй у галаву. Яна ж паабяцала, сказаўшы добра. А як можна не стрымаць свайго слова? Дзяўчыну адначасова ахапілі страх і радасць, якія кідалі яе па сходах нібыта мячык. Андзя вырабляла на сходах галавакружныя скокі, пасля якіх заставалася цэлай і нескалечнай толькі таму, магчыма,
што зусім пра іх не думала. Гэта была радасць, што ён, такі вучоны, такі разумны, звярнуў на яе ўвагу, на дурную, маладую, дрэнна апранутую дзяўчыну. Добра, што ў мяне прынамсі ёсць панчохі. Пэўна, яны яму спадабаліся. І яшчэ гэтая новая блакітная стужка. Але разам з тым яе дратаваў страх. Яна баялася, што студэнт пераканаецца ў ейнай неразумнасці і будзе з яе здзеквацца. Але гэтыя думкі знікалі. Просьба студэнта гучала для яе як загад. Ніколі не здаралася, каб яна некаму адмовіла, запярэчыла, не выканала нічага загаду. Нарэшце настаў вечар. Пад покрывам цемры Андзя ў пакоі старэйшых дачок гаспадыні цішком адсыпала з бляшанкі трохі пудры, схаваўшы яе ў паперцы каля грудзей. Упершыню ў сваім жыцці яна нешта скрала. А калі ўся штодзенная праца была даробленая, што звычайна здаралася блізу 9 вечара, Андзя выйшла з кватэры і асторожна прысела на падаконнік. Кіруючыся нейкім дзіўным інстынктам, яна не пайшла ў прызначанае месца першай, чакаючы з'яўлення студэнта. Андзя напудрыла твар, што было даволі марнай чыннасцю, бо студэнт і так не мог бы яе як след разгледзець. Уверсе насупраць уваходу на гарышча было амаль зусім цёмна, і толькі вочы, прызвычайныя да зброку, маглі там нешта адрозніць. Праз чвэрць гадзіны яна пачула рып дзвярэй студэнцкай кватэры і нечыя крокі. Яна прыслухоўвалася з моцным грукатам у сэрцы, якое, здавалася, магло выскачыць з грудзей. Крокі затрымаліся на пляцоўцы 4-го паверху, але не скіраваліся ўніз, а загучалі яшчэ вышэй. Крокі ў кірунку гарышча гучалі асторожна, аддаляючыся павольна. Пасля некалькіх хвілінаў чакання Андзя досыць хутка, але бязгучна прыпусціла наверх. На апошнюю пляцоўку з 4-го паверху вялі 2 ярусы сходаў. Калі Андзя апынулася на самай верхняй прыступцы, дык адразу ж трапіла ў моцныя, нецярпялівыя абдымкі. «Доўга ж ты не прыходзіла, моя котачка!» Адказаць дзяўчына была не ў стане, бо ейныя вусны пакрывалі штораз больш гарачыя пацалункі, а шэпт мужчыны быў такі дзіўны, паспешлівы, а рукі такія ўладныя, такія смелыя. Студэнт вярнуўся да сабе ў кватэру пасля 10-й. Ягоны сусед, як звычайна, ляжаў на ложку і пра нешта разважаў. Гэта быў вялікі філосаф. Ягоныя роздумы прыпыніў спеў студэнта. «Была справа пад Палтавай, бітва слаўная, сябры». З ложку данеслася іранічнае. «Зарыгалі мы ўсё поле, чорт рагаты пабяры». Скептык і філосаф, ён меркаваў, што ягоны сусед, які вучыўся на юрыдычным факультэце, прыдбаў пасля п'янкі. У яго быў чырвоны твар, затуманеныя вочы, а адзежа разбэрсаная. Прайшла весна, прамінулае лета, а з імі і зацікаўленне студэнта Андзяй. Яму надакучыла ейна ціхая адданая прывязанасць, яе паддатлівасць, якая перацякала ў нямое гарачае захапленне. Затое Андзя насіла ў сабе свае пачуцці як скарб. Дзяўчына пасур'ёзніла, папрыгажэла, а фізічныя формы сталіся яшчэ больш вабнымі. Ейнае аблічча здавалася адухоўленым, на яго пачалі заглядацца мужчыны. Андзя-каханка не прыносіла клопату. Яна ні пра што не пытала, нічога не патрабавала, стараючыся ўгадваць усе желанні свайго башка. А кожны яго капрыз быў для яе законам. Яму ніколі нават не прыйшло ў галаву, што дзяўчыне цяжка уцякаць на спатканні, што яе праз гэта могуць быць праблемы. Ён нават не ўяўляў сабе, якой нялёгкай цэной яна здабывала новыя панчохі, чыстую бялізну, прыстойную сукенку, пудру. Ён не ведаў, колькі прыніжэнняў яна зведала, ды колькі мусіла ўпрошваць іншых, начамі праліваючы праз гэта слёзы. Але ні за што ў свеце яна б не адмовілася ад свайго кахання. Яна ніколі не скардзілася яму. Яна была шчаслівай. І дзіўная рэч. З таго часу, калі Андзя стала студэнтавай каханкай, яна, які падмануўшы назваўся Рычардам, дадаючы ў думках да гэтага імені заваёўнік сэрцаў, яна перастала насіцца па лесвіцы, перастала размаўляць з абуткам, чысцячы яго. Яна пачала больш цаніць сабе.
Калі яе кахае, бо часта ў гэтым прызнаваўся такі вучоны прыгожы юнак, то яна, бадай, і не такая ўжо пустая ды не геглая. Аднойчы студэнт спакаваў рэчы і выехаў. Ён папярэдзіў дзяўчыну загадзя, сказаўшы, што едзе да бацькоў і вярнецца осенню. Ён казаў ёй, каб яна не сумавала, студэнт паабяцаў, што будзе часта пісаць на адрас ейнай каляжанкі, з якой Андзя сабравала, якая служыла пакаёкай у сям'і з 3-го паверху. Падчас развітання Андзя ўпершыню гэтак жарона лашчыла свайго каханка і была такой пяшчотнай, што той надзвычай здзівіўся. Можа, яна адчувала, што апошні раз бачыла свайго любага. «Вярнешся, галубе?» – шаптала дзяўчына. «Вярнуся», – раздражнёна адказваў студэнт. Яго чакала гальчка, ён спяшаўся хутчэй развітацца з каханкай. Ён не вярнуўся. Не вярнуўся і не напісаў, знікшы з жыцця Андзі, гэтак жа неспадзявана, як і з'явіўся. Хлопец пакінуў па сабе толькі звенчаныя пачуцці добрай безабароннай істоты. Дарэмна Андзя пільнавала лістаношу, дарэмна чакала вяртання свайго мілага. Яна хацела дазнацца пра яго ад іншых студэнтаў, з якімі той жыў, але спачатку баялася, каб ён не злаваў на яе за гэта, калі вернецца, а праз нейкі час і тыя студэнты выселіліся з арандаванай кватэры. Яшчэ пазней Андзя даведалася, што носіць дзіця. Гэтая навіна напоўніла яе жахам. Спачатку яна хадзіла агаламшоная, нічога не бачыла, не чула, а потым зноў распачала свае шалёныя скокі па сходнях. Гэта былі напаўвар'яцкія, адчайныя палёты. У хуткім часе і цётка даведалася пра Андзіну цяжарнасць. Накінулася на дзяўчыну з кулакамі. «Ах ты, подлая сучка, гавары, ад каго панесла, кажы!» Але Андзя ніводным словам не адазвалася пра свайго Рычарда. Яна не выдала б яго нават падчас катавання, бо ведала, што гэта наробіць яму шкоды. Цётка лютавала. Цяжарнасць магла пазбавіць яе прыбытку, які Андзя давала сваёй апякунцы. Да таго ж маглі з'явіцца яшчэ непатрэбныя клопаты і выдаткі, звязаныя з нараджэннем дзіцяці. Цётка скіравала свае высілкі на тое, каб дзяўчына пазбавілася плода. Старая прымушала яе ляжаць у вялікім цэбры, напоўненым гарачай вадой. Яна паіла дзяўчыну воцатам, давала хінін, загадывала нюхаць серку. Урэшце цётка змушала яе скакаць са стала на падлогу. Дзяўчына была вялай і паслухмянай, яна аўтаматычна выконвала ўсе цётчыны загады. Аднойчы, скачучы са стала, Андзя вывіхнула сабе нагу. Падсвядома яна хацела скокнуць далікатней, каб не нашкодзіць дзіцяці. Вывіх быў вельмі сур'ёзны, дзяўчына шмат напакутавалася праз боль. Толькі выкліканы цёткай фельчар наставіў Андзі на нагу. З той пары дзяўчына пачала катэгарычна супраціўляцца ўсім цётчыным захадам забіць дзіця. У сакавіку наступнага года Андзя нарадзіла хлопчыка. Першым часам яна паставілася да яго абыякава. Пакрысе ж пачала праяўляць усё большую любасць. Неўзабаве Андзя заўважыла, што цётка хоча забіць немаўля. Пару разоў старая пакідала голае дзіця на падаконе сутарэння, каб малое прастыла. Андзя знаходзіла дзіця і захутвала яго. Цётка некалькі разоў клала хлопчыка на край печкі, напэўна мяркуючы, што той зваліцца і заб'ецца. Але дзіця ляжала ціха, спакойна, аж да таго часу, пакуль Андзя не пераносіла яго ў іншае месца. Цётка даўно б ужо пакончыла з байструком, але хацела, каб гэта здарылася як бы неўзнарок. Яна не баялася суда, хто б змог даказаць ейную віну. Але яна была, нягледзячы на подлы характар і каменнае сэрца, вельмі пабожнай. Таму яна баялася толькі аднаго, каб за забойства дзіцяці не трапіць навекі вечнае ў пекла. Толькі гэта звязвала ёй рукі, толькі гэта і ўратавала дзіця. Андзя адчула тое мацярынскім інстынктам. І аднойчы, калі цётка зноў спрабавала звесці дзіця з гэтага свету, сказала ёй: «Цётка, запомніце, калі ласка, калі вы зробіце яму крыўду, то Бог вам не даруе. Памятайце пра гэта. Я таксама ў вас не застануся, мяне Бог пакараў, бо я сабе нагу вывіхнула. А вас яшчэ горшы лёс спаткае, калі вы яго заб'еце». «Сам здохне», – фыркнула кабета, кінуўшы ў бок Андзі поўны злосці позірк. З той пары замахі на жыццё дзіцяці спыніліся.
і цётка мусіла мірыцца з прысутнасцю немаўляці. Зрэшты, хлопчык быў надзіўна спакойны і амаль што не дакучаў. Зацяжарыўшы, Андзя пакінула службу. Калі ў сям'і чыноўніка, а таксама ў цэлым доме ўсе хутка даведаліся пра ейны стан, дык яна нігдзе не знайшла спагады або прынамсі разумення. З яе смяяліся, кпілі, называлі вулічнай дзеўкай і шлюндрай. Ейная даўнейшая гаспадыня неяк заўважыла: «Я ведала, што гэта за ягадка. Я казала дочкам, каб сцерагліся яе к агню. Ведаю я такіх нявінец. Мілым тварыкам мяне не абалваніш. Я адразу яе раскусіла, як толькі пабачыла». Бадай яна забыла, што пазнаёмілася з Андзяй тады, калі той было ўсяго 9 гадоў. Добра, што яна яшчэ не абчысціла кватэры і не ўцякла з каханкам. Усё больш раз'юшвалася крывадушная гаспадыня. Я пра гэта парупілася. Я, хто ж больш? Бывай здаровейкам, каб цябе качкі затапталі. Мяне нялёгка абвесці вакол пальца. Але ў кватэры штораз мачней пачала заўважацца Андзіна адсутнасць. Працы поўна, а рабіць няма каму. На працу змабілізавалі ўсе рэзервы. 2 старэйшых дачок і 2 малодшых, а таксама хлопцаў, апрача найстарэйшых, у якіх прабіваліся першыя вусікі. Ім было неяк не з рукі працаваць. Нават сама пані адклала раманы Поля де Кока і, абвязаўшы галаву хусткай, узялася за прыбіранне пакояў. Праца ішла жвава. Адны насілі дровы, другія ваду, іншыя выносілі смецце, мылі посуд, кармілі, пераапраналі меншых дзяцей, падмяталі, мылі падлогу, гатовілі сняданак, абед, вячэру, палілі ў печках, але вечарам выявілася. Нягледзячы на тое, што ўсе былі без сілаў ад стомы, яшчэ засталося шмат чаго незавершанага. Гаспадыня пачала бэсціць сталую кухарку, якая ва ўсім пільнавалася сваіх абавязкаў і нават мела нахабства патрабаваць памочніцу. Кухарка, ў сваю чаргу, прыгразіла звольніцца. Гаспадыня капітулявала. Праз пару дзён у кухні з'явілася новая гаротніца. Яе адразу ж нагрузілі працай. Але служка была такая нязграбная, ажно яе нават пачалі падазраваць у наўмысным шкодніцтве. Талеркі ў яе біліся цэлымі стосамі. Растаўкла яна і настольную лампу. Здолела нават нейкім чынам скінуць са стэнкі люстэрка, якое разляцелася на аскепкі. Гэта перапоўніла чашу цярпення. Няўдаху за валасы выкінулі з кватэры. Ейная праемніца вечна спала. Яна не прапускала ніводнай магчымасці і нагоды, каб не аддацца свайму улюблёнаму занятку. На другі дзень яна знікла. Пасля доўгіх пошукаў яе знайшлі ў склепе, куды яна пайшла з вядром па бульбу. Дзяўчына спала, як пшаніцу прадаўшы, седзячы на перавернутым дагары дном вядры. Але на наступны дзень яна з рана амаль да вечара праспала на гарышчы. Выгналі яе. Чарговая служка была досыць спрытная і энергічная, гаспадыня была вельмі задаволеная. Нарэшце знайшлася ніштаватая памочніца. Але ейная радасць трывала нядоўга. Жыхары дому заўважылі неўзабаве, што па вуліцы, у браме, на падворку і на лесвіцы з'явілася мноства вайскоўцаў самых розных фармаванняў. Шмат хто выказваў розныя здагадкі, стараючыся зразумець гэтую незвычайную з'яву. Мусіць, недзе непадалёк стварылі штаб. Нехта зрабіў не надта лагічную выснову. Хутка жыхары заўважылі, што вайсковы наступ прасоўваецца ўсё вышэй па сходах і канцэнтруецца пераважна каля дзвярэй кватэры, у якой служыла вельмі энергічная, але досыць палахлівая дзяўчына. Жаўнеры спрабавалі аднаго разу нават зазірнуць на кухню. А калі двое жаніхоў уступілі там у зацятую спрэчку за сэрца сваёй прысухі, прычым найбольш пацярпелі рондалі, супніцы і талеркі, то і тая пакаёўка згубіла працу. «Прэч, тут у мяне не казармы! А як жа? Бывай здаровенькая, бадай цябе качка! Пайшла вон!» Наступная служка мела яшчэ больш гарачы тэмперамент. Месца жаўнераў на вуліцы, на падворку, у браме і на сходах занялі ледь не цэлыя аддзелы пажарнай службы з 2 суседніх раёнаў. Спачатку жыхары дома палохаліся і правяралі,
ці няма дзе пажару, але неўзабаве высветлілася, што мэтай атакі рыцараў саламандры было толькі палымянае сэрца эканомай пакаёўкі. Таму выгналі і яе. Гаспадыня заламала рукі. «І што мне цяпер рабіць, як шкода Андзі? Золата, а не дзяўчына была, якая ціхая, працавітая, спрытная, не балбатуха. Ну, панесла па ўхабіне, бо маладая, нявопытная, але працавітая, сумленная. Дзе ж я такую знайду?» Толькі цяпер Андзіна праца атрымала прызнанне. Пасля родаў дзяўчына ачуняла. Цётка, з якой гаспадыня ўжо дамовілася пра заробак дзяўчыны, загадала яе вярнуцца на ранейшую працу. Андзя зноў у ахвотку ўзялася за працу. Маўчуха, як і раней, яна працавала яшчэ больш рупліва, і ў кватэры быў глянц, парадак. Толькі жыццё самой Андзі цяпер змянілася. Яна больш не размаўляла са шчаравікамі, калі іх чысціла, не бегала па лесвіцы. Яе характар змяніўся праз мацярынства. Былая вавёрка назаўсёды знікла з камяніцы. У кожную вольную хвіліну Андзя адведвала і карміла сына. Яго пахрысцілі і далі імя Аляксандр. Цётка супакоілася і перастала рабіць замахі на жыццё дзіцяці. Малы не быў для яе цяжарам і дакукай, бо Андзя заўсёды знаходзіла час, каб самой вырвацца з працы і заняцца сынам. Мінуў год. Андзя працавала на ранейшым месцы. Гэта, магчыма, цягнулася б яшчэ доўга, але зноў непрадбачаная акалічнасць парушыла звыклы лад жыцця дзяўчыны. У сям'і чыноўніка адным з сыноў быў ужо дарослы Грыша. Ён наведваў гімназію 7 клас, але вучыўся дрэнна і зусім не з тых прычынаў, якія часта перашкаджаюць у навуцы здольным і гарачлівым хлопцам. Ён не мог пахваліцца поспехамі толькі праз млявасць, ляноту і капрызнасць. Апошнім часам гэты маладзён з чырвонымі рукамі, бяздумнымі вачыма і гнілымі зубамі пачаў выказваць да Андзі зацікаўленасць. Імаверна, ананізму яму было ўжо недастаткова. Ён без упынку чапляўся да дзяўчыны, якая з цяжкасцю пазбягала расстаўленых ім пастак. Аднойчы ён заспеў яе падчас прыборкі спальні, схапіў узаду і разам з ёй паваліўся на ложак. Дзяўчына не закрычала, бо не хацела залішняй увагі іншых дамачадцаў. Грыша быў высокі і досыць моцны, але яна была рухавая і дужая, яна выкручвалася, але пераўзбуджаны маладзён раптам пачаў яе душыць. У Андзі пацямнела вочы, з носа лінула кроў. На твары выступілі сінякі, і тады, прыслухаўшы да інстынкту самазахавання, які ўрэшце прачнуўся, яна пачала біцца з усей моцы. Яна падбіла панічу абодва вокі і пару разоў сапхнула яго на падлогу. Падскочыла да дзвярэй, але выбрацца з пакою не здолела, бо кавалер замкнуўся на ключ. У пэўны момант Грыша сарваў са сцяны вяшак. Андзя схапіла столік для кветак. На шум збегліся дамачадцы, у дзверы загрукалі кулакамі. Паніч адамкнуўся і, падзёрты да парапэцканай у Андзінай крыві, вылецеў з пакою. «Матуля, гэта ўсё Андзя!» – зароў герой, хаваючыся за плячыма маткі. «Ах ты, гадзіна, дзіця мне хацела забіць! Прастытутка ты, жабрачка, зладзейка! Выклікайце паліцыю, я цябе правучу!» Андзя памкнулася з кватэры, збегла ў падвал, дзе, тулячы да грудзей Аліка, стала ціхенька плакаць. На службу яна ўжо не вярнулася, хоць гаспадыня, схамянуўшыся і цвяроза ацаніўшыся справу, хацела ўзяць яе назад. У гэтым ей пасярэднічала цётка. «Аньцка, ідзі заўтра на працу. Табе ж нічога не сталася. Калі паніч хацеў трохі падзабаўляцца, то што з таго? Дурная ты, каб мела розум, то яшчэ патрымала з гэтага якую карысць, а ты як вар'ятка. Знайшла, што шкадаваць. І для каго ты марнуешся? За гэнага твайго хахаля, які цябе кінуў, як сучку са шчанём. Давай выходзь заўтра на працу. Я папрашу б гаспадыню. Калі вы папросіце прабачэння, то і працуйце там сама, а я не вернуся». Праз 2 дні Андзя знайшла працу на цыгарэтнай фабрыцы, але ў хуткім часе звярнула на сабе ўвагу старэйшага майстра, які лічыў, што дзяўчаты за заробак мусяць аддзячваць яму сваім целам.
Гэта было амаль правіла, якому падпарадкоўваліся ўсе самыя прыгожыя работніцы. Андзя, аднак, абыякава адкінула ўсе залёты майстра. Гэта распаліла яго яшчэ больш. Ён зрабіўся надакучлівым. Андзя сказала яму катэгарычнае «не», а праз некалькі дзён яе выгналі за амаральныя паводзіны і кепскую працу. Праходзілі тыдні, а працы ўсё не было. Цётка штораз больш злосна наракала на дармаедку, хоць Андзя ніколі не сядзела без занятку, выконваючы работу сваёй апякункі, якая ўсё часцей заглядала ў чарку. Андзя ж часта цэлы дзень не мела ў роце нават макавай расінкі. Яна адчула, што сілы яе пакідаюць. У дадатак яна карміла дзіця. Калі яна схілялася, а пасля выпроствалася, уваччу рабілася цёмна. Не адпачыўшы, яна не магла прынесці нават вядра вады са студні. Найбольш яе даймала, што галадаў Алік. Каб накарміць яго, яна падпарадавалася якога такога майна, хоць і было ў яе небагата, але выручаных грошай хапіла ненадоўга. Тады цётка, якая лічыла, што цяпер самы час, прапанавала дзяўчыне жалаванне ў немкі Эмы, якая атрымала самы шыкоўны ў Менску публічны дом. Афіцэрскі, 5-рублёвы. Цётка не раз займалася зводніцтвам і за ніштаватую ўзнагароду і раней намаўляла прыгожых дзяўчат ісці працаваць да Эммы, а цяпер яна спадзявалася добра зарабіць на бесперспектыўнай, як ёй думалася, Андзі. На прапанову Андзя нічога не адказала. Цётка, мяркуючы, што дзяўчына яе не зразумела, пачала тлумачыць, маўляць, добрая праца. Там кормяць, прыгожа апранаюць дзяўчат, там весела і поўна культурных і шчодрых кавалераў. Калі не будзеш дурнаватай, то праз год абярэш мінімум 1000 рублёў. Тады кінеш гэта. З грашыма знойдзеш сабе хлопца і выйдзеш замуж. Калі там так цудоўна, то, можа, цётка сама пойдзе туды працаваць, адказала Андзя. Цётка прамаўчала. Яна адчула, што неўзабаве у яе з'явіўся найлепшы хаўруснік. Голад, які схіліць дзяўчыну да згоды хутчэй, чым яна сама. Цётка не памылілася. Праз 2 дні пасля іхняй размовы Андзя, пачуўшы ноччу, як старая пераварочыцца ў ложку, спытала: «Цётка, не спіце? Чаго трэба? А як будзе з Алікам?» Цётка адразу ж зразумела, куды хіліць дзяўчына, і прамовіла: «Пакінеш яго ў мяне. За 8 рублёў у месяц будзе жыць як графянё. Яго ж ужо не пакрыўджу, бо ён хоць і байструк, але таксама нібыта і родзіч. Гэта можна ўладзіць, і заўсёды зможаш хадзіць да яго на адведзіны». Назаўтра цётка разам з Андзяй, якую яна крыху прыбрала, каб твар лепш выглядаў, прыйшла да Эмы. Дзяўчына спадабалася немцы. Вокам знаўцы яна ацаніла маладуху і прыклала намаганні, каб не выпусціць яе з рук. Цётка і гэтым разам зарабіла на Андзе некалькі дзясяткаў рублёў. А ўжо назаўтра дзяўчына пасялілася ў Эмы як сталая жыхарка пансіянату. Немка насамрэч досыць па-людску ставілася да сваіх дзяўчат і падмалывала іх менш, чым іншая мадам. Можа, так адбывалася таму, што ў ёй быў першакласны тавар, які прыносіў ёй вялізныя прыбыткі. Андзю атачылі адмысловай апекай. У пансіянаце ведалі, што дзяўчына крыху дзікая, таму стараліся яе не перапалохаць, а паступова прывучаць да працы. Яе пакідалі для найлепшых гасцей, таму яна рэдка калі выходзіла ў агульную залу. Мадам не падабалася толькі, што Андзя вечна маркоцілася, ды ў адрозненне ад іншых дзяўчат не піла з гасцямі віна і гарэлкі. Эма пастаралася зрабіць яе сяброўкай сваю улюблёнку, залатую Полю, якая вылучалася не толькі прыгажосцю, але і вясёлым норавам. Поля праз некаторы час змагла прывучыць Андзю спачатку да розных салодкіх вінаў, а пазней да гарэлкі. Здавалася, Андзя канчаткова прымірылася з лёсам, але ў вачах у яе ўсё яшчэ таіўся нейкі дзіўны неспакой. Андзя была самай прыгожай дзяўчынай у Эмы. Яе апраналі як гімназістку або як хлопца-жакея. Яна мела шалёны поспех, але трываў ён недоўга.
У яе не было закаханых гасцей, якіх чакаюць і якіх абмяркоўваюць з каляжанкамі. Ведаеш, а ён абяцаў мне тое і тое. Яна вабіла гасцей прыгажосцю і грацыяй, але штурхоўвала абыякавасцю, холадам і пагардай. Наведнікам падавалася, што Андзя аддаецца ім, сціснуўшы зубы, каб не крычаць ад гідоты. Дзяўчына пакутавала і прападала, але Алік быў дагледжаным хлопцам, бо Андзя нічога для яго не шкадавала. Цешылася, што хлопец хутка рос і добра выглядаў. Яму споўнілася ўжо 3 гады. Ён зграбна хадзіў і ўжо крыху гаварыў. Андзя заўсёды з нецярпялівасцю чакала раз на тыдзень, калі цётка прыводзіла да гаспадыні на кухню пацешнага, заўсёды фарсіста апранутага Аліка. Андзя ашчадна збірала грошы. Прачуваючы, што дзіцяці спатрэбяцца сродкі, яна старанна іх зарабляла. На кніжцы, якая ляжала ў гаспадыні, у яе захоўвалася больш за 1000 рублёў. Аднойчы вечарам, напрыканцы лета, калі Андзя была ў Эмы ўжо 2-й год, усіх вольных дзяўчат выклікалі ў залу гасцёўку. Прыехала група п'яных афіцэраў. Фартэпіяна і скрыпачка гралі бадзёры марш. Пачаліся танцы. Эльза, гэткае імя было ў Андзі ў публічным доме, мела найбольшы поспех і пераходзіла, што праўда неахвотна, з рук у рукі. Хвілінаў праз 15 прыехала 4 п'янаватых цывільных. Сярод іх быў адзін, які вылучаўся асаблівым запалам і здольнасцю забаўляць астатніх. Яму хапіла некалькі жартаў, каб разварушыць таварыства. Усе пачалі піць за здароўе войска і важных асоб, загучалі камічныя тосты, дзяўчат змушалі піць гарэлку, плоцячы па рублі за кілішак. Музыкі, падахвочаныя шчодрасцю гасцей, гралі без продыху. Толькі Эльза Андзя не весялілася. Нахмурыўшы брові, яна ў поту сачыла за адным з цывільных, у якім яшчэ на самым пачатку пазнала Рычарда. Вусікі і элегантны гарнітур яго не надта змянілі. Але ён не ўзгадаў Андзі, якая была ў ягоным жыцці толькі дробным фрагментам, мімалётным фліртам, якіх у яго былі дзесяткі. З ёй было звязана найменш турботаў, і яна была яму найбольш адданай. Як жа ёй было запасці ў памяць? Зрэшты, адзенне таксама змяніла Андзю да непазнавальнасці. На дзяўчыне была дарагая шаўковая сукенка, шаўковыя панчохі, лакаваныя туфлікі, прыгожая прычоска дадавала ёй шарму. Акрамя таго, Андзя вырасла, крыху памажнела. Гэта ўжо была не тая змарнелая, нясмелая дзяўчына у завэдганых лахманах, а поўная грацыі, шыкоўна ўбраная жанчына, хоць і прастытутка. У пэўны момант Рычард, патанцаваўшы па чарзе з некалькімі дзяўчатамі, а ён быў добрым танцорам і любіў танчыць, жартліва падхапіў Андзю да танца. «Пенкная Эльзачка мне некага нагадвае», – прамовіў ён дзяўчыне. Сэрца Андзі закалацілася, а твар не меў ні крывінкі. «Каго?» – прашаптала яна, адчуваючы, што яе пакідаюць сілы. «Адну такую акторку з фільму ці то тэатру», – абыякава аказаў ейны былы каханак, язык якога крыху заплятаўся. Дзяўчына адчула, што да вачэй падступаюць слёзы, але Рычард, не заўважыўшы гэтага, пайшоў танцаваць з наступнай дзяўчынай. Андзя правяла яго гарачым позіркам. Пры вялікім стале, складзеным з 4 меншых столікаў, сядзелі тыя, хто не танцаваў. Увесь стол быў застаўлены бутэлькамі і закускай. Андзя сядзела каля аднаго з паручнікаў, які на пачатку весяліўся, але выпіўшы вялікую колькасць усякага рознага, раптам пагрузіўся ў пануры настрой, а салавела вадзіў вачыма навокала. Рычард сядзеў насупраць. Андзя не зводзіла з яго вачэй, стараючыся, аднак, каб ён гэтага не заўважыў. Чым больш пілі і палілі ў зале, тым больш згушчалася атмасфера і псаваліся настроі прысутных. Раптам нехта з цывільных пачаў спяваць дубінушку. Незважаючы на тое, што песня лічылася вальнадумнай, яе пачалі падцягваць хорам і вайскоўцы. Уласна кажучы, песню не спявалі, а раўлі, бо кожны хацеў перакрычаць астатніх. Тым часам Рычард прынёс з буфета некалькі вялікіх ігрушаў і пачаў кідаць іх дзяўчатам. Андзя спрытна злавіла сваю ігрушу.
Але ейная каляжанка залатая Поля, якая сядзела на каленях хмурага паручніка, так нязграбна спрабавала схапіць плот рукой, ажно той адскочыў ад яе далоні і трапіў паручніку ў твар. Афіцэр збялеў. Ён скінуў дзяўчыну з каленяў на падлогу і падскочыў са свайго места. «Хто гэта зрабіў?» – хрыпла запытаў ён у прысутных. Спачатку ніхто не зразумеў, што адбылося, таму ўсе маўчалі. «Я пытаюся, хто гэта зрабіў!» – казаў ірванымі фразамі афіцэр, ледзь стоячы на нагах. Рычард зразумеў, што афіцэр мае на ўвазе ігрушу, якая залатая Поля гэтак няўдала лавіла. Таму ён устаў з места і сказаў: «Я прашу у вас прабачэння, я кінуў ігрушу, але насамрэч ніхто не вінаваты, бо дзяўчына нязграбная лавіла. Ніхто не хацеў вас абразіць. Супакойся, калі ласка». «Што?» – зароў афіцэр. «Вы мяне? Супакоіцца? Мярзотнік!» «Не падымайце тут гвалту, калі ласка», – пачаў Рычард. «Што? Ах ты гнюс!» Афіцэр, у куточках вуснаў якога паказалася пена, рэзкім рухам выцягнуў з задняй кішэні штаноў пісталет і, робячы крок назад, падняў руку ўгору. Андзя, якая, прыціснуўшы рукі да грудзей, не дыхаючы, сачыла за яго рухамі, спрытна скокнула наперад і апынулася на стале. Яна была павярнутая спіной да даўнейшага каханка, тварам да паручніка. Дзяўчына схапіла адной далонню рулю пісталета, раздаўся стрэл. «Не страляй! Гэта ж Рычард, мой рысік! Напрамілы бог, не страляй!» – крычала Андзя, па твары якой цяклі слёзы, а па сукенцы кроў. Прыяцелі паручніка адабралі зброю. Андзя аблегла на падлогу і перанеслі на канапу ля сценкі. «Рысік! Рысік!» – кволым голасам клікала дзяўчына. І цяпер ён пазнаў яе. Ніхто ўжо даўно не называў яго Рычардам. Ён наблізіўся да дзяўчыны, якая ўратавала ім жыццё, і бледны, ашаломлены ўзяў яе за руку, каб праверыць пульс. «Рысік, мой залаты! Я маю грошы ў гаспадыні, не пакінь Аліка, гэта твой сынок. Рысік, залаты!» Ён яе не зразумеў. Яго здзівіла толькі, што Андзя ведае пра яго з гальскай сына. Таго хлопчыка таксама звалі Аляксандр. Яму і да галавы не прыйшло, што дзяўчына кажа пра сваё дзіця. «Добра, добра», – прамовіў он, – «грошай не трэба, я ўсё зраблю». «Рысік, каханы, я так чакала, Рысік». Неўзабаве яна развіталася з жыццём, амаль шчаслівая. Рысік дагледзіць Аліка. І гэтак вавёрка адышла назаўсёды. У вокны зазіраў сівы, смутны ранак. Цётка забрала ў мадам Андзіны грошы, пра якія даўно ведала. Спачатку сума здалася ёй вялікім багаццем, таму яна яшчэ крыху апеквалася сынам Андзі. З часам, аднак, яе клапатлівасць змяншалася. Праз год цётка зусім перастала займацца хлопцам. «Цётачка, я хачу есці», – клікаў Алік. «Маўчы, байструк», – калацілася цётка. «Я ніякая табе не цётка, прыблуда ты. Няма на цябе смерці, халеры якой. Іншыя дзеці мруць як мухі, а гэтая пачвара дык і не засаплівіцца». Цётка цяпер пакрысе распрадала хлапечыя рэчы, якіх вельмі шмат колісь накупіла Андзя. Перш за ўсё цётка прадала ложачак, пазней вопратку, боцікі, бялізну. Малы застаўся ў адным толькі старым касцюмчыку. Для Аліка зноў насталі чорныя дні. Пагатоў ён не мог сам паклапаціцца пра сябе і не меў каму паскардзіцца. Голад пазбавіў яго сілаў. Безспыннае біццё і чаплянне цёткі ператварыліся яго ў зацкаванага звярка, які з маўклівым недаверам пільнаваў кожны яе рух. Калі цётка распора скідала яму нейкі кавалак, не з літасці, а каб толькі ён засім ужо знянацку не здох, то хлопец накідаўся на той кавалак і еў так сквапна, душачыся, амаль не адчуючы ніякага смаку. Яго зрок зрабіўся вастрэйшым, стаў пранізлівым. Яго рукі зрабіліся ашчадныя. Падсвядома ён разумеў, што мусіць зберагчы сілы. Мінула другая зіма пасля смерці маці, асабліва цяжкая для Аліка. Надышла вясна. Хлопец пух з голаду і хістаўся. Цётка меркавала, што ён неўзабаве здохне, і што раз радзей давала яму есці.
Аднойчы, калі п'яная цётка некуды выйшла і не замкнула Аліка ў пакоі, ён вылез з сутарэння і, трымаючы за парэнчы, стаў карабкацца наверх па слізкіх каменных прыступках. Калі ён апынуўся на дзядзінцы, то ледзьве мог стаяць на нагах, аслеплены даўно нябачанымі прамянямі сонца, апоены свежым паветрам. Ён закрыў рукамі твар і хістаўся ўперад і назад, выглядаў ён страшна. Уся яго сінелая галава была ў ацёках і струпах. Цела пакрывалі нарывы. Адзежа, падзёртая, вільготная, ажно склейвалася ад бруду. Чырвоныя вочы, тоненькія ножкі і ручкі. Да таго ж на гэтым бедным целе пасвілася множества вошай. Па задворку ішоў малады чаляднік і працаваў у шаўца. Ён весела пасвістваў. Заўважыўшы скіраваныя на яго вочы дзіцяці, ён спачатку зрабіў некалькі крокаў назад. Такім дзіўным і дзікім быў позірк малога. Але праз момант ён сціснуў кулакі і рушыў у бок Аліка. «Я табе зараз косткі праламлю, я табе галаву адкручу!» Алік, сабраўшы рэшту сіл, апусціўся наўцёкі. Ён амаль скаціўся па сходах уніз у невялікі калідорчык, дзе схаваўся ў цёмным закутку. У жытло цёткі ён не пабег, бо ведаў, што не паспее хутка адчыніць дзверы. Але чаляднік не гнаўся за ім. Працягваючы свістаць, ён пайшоў далей. У сутарэнні насупраць дзвярэй у іхняе жытло былі іншыя дзверы. Там жыў з жонкаю начны вартаўнік Тартака, сталы чалавек. Калі Алік хаваўся ў калідорчыку, жонка вартаўніка, зварыўшы ежу для сабакаў, выставіла яе ў вядры за дзверы, каб ежа астыла. Пах прывабіў Аліка. Вылезшы са свайго кута, ён падышоў да вядра. Апарваючы рукі, выцягнуў з вядра кавалак мяса. Даўшы драпатка ў свой закуток, там ён прагна еў. Потым прадбачліва зацёр сляды на падлозе, выняў яшчэ нешта з вядра і схаваўся ў кватэры. З таго часу ён стаў сістэматычна красці з вядра прызначаны для сабакаў корм. Хлопчык браў ежу на запас, бо перад гэтым колькі разоў яму перашкодзілі, і ён не паспеў раздабыць харчоў. Таму ён зрабіў сабе ў цётчыным жытле схованку, у якой пакідаў бляшанцы кавалкі мяса, прыдбанага ад сабакаў, а таксама мокрыя кавалкі хлеба. Цётка ж здзівілася, што байструк, які меўся, як яна спадавалася, хутка здохнуць, не толькі ўсе яшчэ жывы, але нават паспраўнеў. Гэта сучае насенне, бурчала яна, як пустазелле, хоць дзе расце. Пасля некалькіх месяцаў жыцця на сабачай ежы да Аліка вярнуліся сілы і здароўе. Ацёкі з твару, рук і ног пазнікалі, нарывы пазагойваліся. Сабакам, а не людзям, ён мог бы быць удзячны за тое, што ацалеў. Ён не задумаўся, што забіраў ад жывёлы яе і так невялікі рацыён. Малы не разумеў, што калі ён пачаў набіраць сілы, то слабець і цярпець голад пачалі сабакі. Неўзабаве Алік пачаў выходзіць з сутарэння часцей і часцей. Цётка яму гэтага не забараняла, а ён знаёміўся са светам. Перш-наперш яго зацікавіў сметнік на іншым падворку, недалёка ад прыбіральні. Там была крыніца вялікіх багаццяў, якімі ён стаў спраўна карыстацца. На сметніку яму трапляліся адкроеныя з хлеба сухія скарынкі, у бляшанках ад кансерваў часам былі рэшткі ежы. Здаралася знайсці і кавалкі зацвілай кілбасы. З костак ён выцягваў мязгу. А колькі ж там было іншых скарбаў, якія ён сабе прысвойваў і прадбачліва хаваў, рассоўваючы па розных кутах на падворку і сутарэнні. Гэтак жыў хлопчык-шчанюк, няшчаснейшы за сапраўднага звярка, бо ён мацней пакутаваў ад галечы і быў значна больш бездапаможны. Гэтак ён змагаўся за сваё жыццё. І калі ацалеў, то толькі дзякуючы сабе і сабакам. Людзі былі тут ні пры чым. Калі Алік стаў злодзеем, невядома. Можа, ён і быў ім спачатку свайго жыцця. Можа, гэта пачалося тады, калі ён пачаў красці сабачую ежу. Цяжка сказаць. Я ведаю толькі адно. Ён не атрымаў гэтага ў спадчыну ад продкаў, не меў прыроджаных схільнасцяў да злачынства, не быў тыповым ліхадзеем. Праўда палягае ў тым, што злачынцам яго зрабіла жыццё.
Злачынства было на пачатку адзінай магчымасцю выжыць, а пазней адзінай пакінутай яму прафесіяй. Найгоршай, найцяжэйшай з усіх мажлівых прафесіяў. Калі ёсць людзі, якія будуць адчуваць да яго пагарду, то знойдуцца іншыя, якія яго зразумеюць. Я толькі апішу найбольш характэрную частку яго жыцця, у якой Алік, о, як жа гэта было рэдка, паказваўся са сваёй слімаковай ракавінай, у якой звычайна хаваўся ад людзей. Гэтую ракавіну тварылі ўпартасць, падазронасць і маўчанне. Гэта былі таксама якасці ягонай маткі, якія дазвалялася толькі маўчаць і працаваць. Я не павяду вас па ўсіх яго турмах і прытонах, я не буду віць доўгую нітку аповеду пра ягоныя пакуты і выпрабаванні. Я раскажу вам пра ягонае каханне, пра тое, як яно дзіўна ўплялося, не раўнуючы калючы дрот жывое цела, у ліхое жыццё злодзея. І што з гэтага магло выйсці, ды што атрымалася? А цяпер, каб праліць крыху святла на змрочны вобраз, я распавяду вам яшчэ адну рэч. Рычард, заваёўнік сэрцаў, меў сына не толькі з Андзяй, але і са сваёй ненагляднай Гальшкай. Праз нейкае дзіўнае супадзенне абодвум хлапчукам, якія былі таго самага ўзросту, выбралі аднаго нябеснага заступніка, Аляксандра. Але ў жыцці дзяцей не было ніякага падабенства. Ужо сам стан цяжарнасці прынёс Андзі толькі згрызоты і душэўны боль. У процівага сіротцы Андзі цяжарнасць Гальшкі была прынятая блізкімі з захапленнем. Усе з нецярпялівасцю чакалі з'яўлення на свет нашчадка двух родаў. Калі Андзінага Аліка спрабавалі збыць са свету перад народзінамі і пазней, то пра Гальшкінага Аліка клапаціліся бязмежна. Калі сын Андзі цярпеў голад, сын Гальшкі мучыўся ад пераядання. Калі Андзін Алік краў сабачы корм, то ў Гальшынага Аліка сабакі не раз забіралі з рукі ласункі. Калі дзіця Андзі вучылі злачынцы, турма і вуліца, то Гальшынаму нашчадку давалі адукацыю ў найлепшых універсітэтах пад наглядам самых выдатных педагогаў. Адзін увайшоў у жыццё са шматлікімі дыпломамі, ведамі, сувязямі, як адукаваны, добра ўладкаваны чалавек. Другі цяжка цягнуўся жыццёвай дарогай, назапасіўшы толькі горкі досвед і практычны інстынкт. Адзін пайшоў па роўнай дарозе, другі церабіў сабе шлях у жыцці, рабуючы, здабываючы сродкі на існаванне адмычкамі і ломікамі. Аднаму купілі пазіцыю сумленнага грамадзяніна, іншы ж сам мусіў здабыць сабе і прысвоіць тытул блатнога.